Раніцай выязджаем з горада ў напрамку Мінска. Першым пунктам нашага маршруту абраная вёска Астроўна. Гэта радзіма Льва Сапегі, вядомага дзяржаўнага і ваеннага дзеяча, стваральніка статута Вялікага княства Літоўскага. На жаль, яго сядзіба не захавалася да нашых дзён, але затое тут размешчаны будынак тых гадоў – Траецкая царква. Яна таксама руйнавалася, але намаганнямі прыходу цяпер аднаўляецца. Па словах мясцовага святара, рэстаўрацыйныя работы скончацца ў бліжэйшыя гады, і царква зноў адкрые дзверы для вернікаў. Далей накіроўваемся ў вёску Хмельнікаў, непадалёк ад пасёлка Бешанковічы, да падвеснага моста праз раку Крывенка. Цікавае інжынернае збудаванне знаходзіцца ў самым канцы вёскі. Мост пабудаваны як кароткі шлях мясцовых жыхароў да райцэнтра. Пабегалі па хісткай пераправе і памчаліся да моста праз раку Двіна ў Бешанковічах. Гэты мост пантонны, ён не мае апор і трымаецца на паверхні вады на велізарных сталёвых паплаўках. Пераправіўшыся праз раку, едзем на захад ад вёскі Горкі, паглядзець на вялікі камень, які лічыцца самым вялікім у нашай краіне. Ледніковы валун сапраўды дзівіць сваімі памерамі і нязвыклым выглядам для нашай мясцовасці. Ён як быццам горная вяршыня ў мініяцюры. Працягваем наш шлях па полацкай трасе, заехаўшы па дарозе ў вёску Перамога, сфатаграфаваць прыгожы храм Успення Прасвятой Багародзіцы. І зноў зварачваем на дарожкі мясцовага значэння, трапляючы ў вёску Обаль. Тут размешчаны руіны двухпавярховага палаца ў класічным стылі пачатку 19 стагоддзя, які належаў калісьці к каралеўскаму камергеру Юзафу Грыбніцкаму. Будынак, на жаль, знаходзіцца ў жаласным стане. Па дарозе дадому пракаціліся па аддаленым вёсачкам Дашынкавіцкага раёна, зазірнуўшы ў Марцінава. Там, у маляўнічым месцы на беразе ракі Ула, стаіць Пакроўская царква. Зазірнуўшы праз шчыліну ў дзвярах, убачылі, што там ідуць аднаўленчыя работы, а значыць, будынак захаваецца і не будзе назаўжды страчаны, як многія іншыя помнікі архітэктуры нашага рэгіёну. К вечару, пераадолеўшы ў агульнай складнасці каля 250 кіламетраў, трохі стаміліся, але задаволеныя і поўненыя ўражанняў вяртаемся дадому.